Сёння мы завіталі ў Навагрудак. Руіны Наваградскага замку. Выгляд з заглядальнай пляцоўкі. Першая вежа старажытная і другая ў стадыі рэстаўрацыі. Курган. Я знаходжуся на гары, на кургане, дакладней, які быў насыпаны 100 гадоў таму у гонар Адама Міцкевіча. За курганам Адаму Міцкевічу адкрываецца далягляд з ветракамі. Фарны касцёл. Велічны і старажытны дужа. Навагародак 16 стагоддзя. Хаця кажуць, што па раскопках гэтаму гораду больш за 1000 гадоў.